Истина всегда одна. Любые ее версии – это ложь. Вітаю таксама і чальцоў арганізаванай злачыннай супольнасці Лукашенка. Хачу вам перадаць па сакрэту, ходзяць чуткі у дэмсілах, што яны хочуць ужо распрацоўваюць закон, па якому ў хуткім часе начнуць правадзіць праверкі ў дачыненні да тых, хто ўжываў сілу ў дачыненні да людзей, якія абаранілі ў 20-м годзе свой выбар свайго прэзідэнта. Але вы абралі шклоў і пайшлі супраць народа, і зараз вы ўжо зразумелі, што народ вам нічога не падарыць, што старонка ніяк не можа перагарнуцца, але не ссыце. Проста пакайцесь. Пакайцесь, выкладвайце пакаяльныя відэа, толькі шчыра, пойдзе ў залік.